Я Радзім Гаўрылавіч Гарэцкі. Нарадзіўся в горадзе Менску 7 снежня 1928 года. Мае бацькі з розных краін Беларусі. Бацька мой з Мсціслаўшчыны, вёска Малая Багацькаўка, а маці з Беласточчыны. Яна радзілася, але тады это была Беларусь. Вот, як не зараз. Ну і, як бачыце, они по краях, а я посередине нарадзіўся в Менску. Бацькі майго бацькі — это селяне былі, нават непісьменныя, вельмі простыя, але самае галоўнае, што там была маці, якая была народнай спевачкай. І нават дядька мой, Максім Гарэцкі, запісаў ад яе песні, 318 песен разам з Егоровым, таким кампазітарам, якія выконваюцца до гэтага часу. Ёсць такая вот песня, найбольш папулярная, я, дарэчы, я, можа, многія нашы кампазітары яе выкарыстоўвалі. Одна песня такая вот: «Кума моя, кумочка, кума моя, кумочка, где живешь? Кума моя, кумочка, где живешь? Чаму ж меня в гостики не зовешь? Чаму ж меня в гостики не зовешь?» Это вот ее песня, ну, да, больш популярная, часто по. Это я к тому кажу, что менавіта дзякуючы вот этой моей бабе, бабе Багатькаўскай, як я это все называл, хоть и была семья великая, и не и бедная, ну, средники такие, можно сказать, были, але дзякуючы ей, вот народились такие, ну, здавалось бы, такая простая семья, адкуль взялись вот такие выдатныя люди, як Максім Гарэцкі, наш класік беларускай літаратуры, і Гаўрыла Гарэцкі, ён адзін з заснавальнікаў Беларускай акадэміі навук і выдатны вучоны в розных напрамках і эканаміст, а потым стаў геолагам. Ну, Гаврил Іванович працаваў спачатку в акадэміі, Беларускай акадэміі сельскахаспадарчай акадэміі, і абодва, і Максім, і Гаврыла, таксама в Інбелкульце, Інстытут беларускай культуры. Ну і ўвесь час, разумееце, яны, конечно, марылі аб свабоднай беларускай Беларусі. Об этом тады была якраз беларусізацыя, таму была і под началом бальшавікоў праводзілася беларусізацыя, і яны якраз в этом вельмі много дапамагалі. Але пачынаючы з 29 -го года сітуацыя рэзка змянілася. Тады пайшла агульная калектывізацыя, і пачалась націск вялікі на розныя нацыянальны такі вот рух. І в 30-м годзе, я нарадзіўся 28, так что зусім был малы, а в 30-м годзе пачалі пасадкі по так званай, выдуманай зусім вось такой выданай ДПУ версіі, як быццам Саюз вызвалення Беларусі, якога наогул ніколі не было, але перед гэта было на Украіне, а потым тут. І вторая справа, это была ТКБ, это Трудовая крестьянская партия. І в 30-м году ободвух арыштавалі. Амаль, можа, в один день, якраз это летом было. Ну і всіх іншых пачалі многіх арыштоўваць тады, і пісьменнікаў, і навукоўцаў. ну, інтэлігенцыю. І от па справе СВБ, Союз вызвалення Беларусі, была арыштавана больш 100 чалавек, 86 з іх потым прысудзілі, разаслалі ў розныя краіны. А по линии вот этой Трудовой крестьянской партии, по якой праходзіў якраз мой бацька, бацька спачатку і па той, і той справе, а потым ужо вот па справе ТКБ, это вот якраз яго настаўнікі, аб якіх я казаў, Чаянаў і іншыя, они арыштаваны былі в Москве, а бацьку залічылі, што ён кіраўнік беларускага філіяла этого ТКБ. А затым атрымалася так, што Максіма его прысудзілі яму 5 гадоў высылкі в Вятку. Это Киров, вот, пазней называўся. А бацьку майго, як кіраўніка, вот, кіраўніка філіяла вот этого ТКБ, его нават прысудзілі да высшей меры наказания, да расстрелу. Вось. Ну, а потым его, значит, пакуль ён такі вот злосны, так его нават повезли в Москву, зноў посадили, он там сидел в Бутырке, много допросов было разных. Ну и вот такі прысуд после этого зрабілі тут. І тады вот каго на расстрел прысуджалі, его этот спіс подвозили асабіста Сталіну. Ну, як там расказаў вот той следчы, які вёў, Сідорскі такі, які вот тут эту працу, ён расказаў тату майму, што, значит, Голодец і Червяков, які это, як бы, кіраўнікі нашай тады краіны, рэспублікі, павезлі гэты спіс да Сталіна. Ну, як быццам Сталін паглядзеў, яны там вельмі хвалілі майго бацьку, кажа, што там такі таленавіты, добры, ніякі не злодзей, не контррэвалюцыянер там. І кажа, а коль Сталін, а колькі яму гадоў? Да, кажа, яшчэ малады, вот толькі 30 гадоў. Ну добра, няхай яшчэ троху пажыве. І выкрэсліў. І замест, значит, расстрела дали 10 год. І прыблізна, и он, значит, его отправили в Соловки на Беломорско-Балтийский канал. Там ён спачатку быў просто землекопом, ну а потым там набіралі людзей на з высшай адукацыяй на розныя іншыя, ён тады якраз трапіў геалагічны аддзел. І вот ён быў эканамістам сам, вельмі выдатным эканамістам, і напісаў многіх кніг, і удзельнічаў якраз в планах вот, па эканамічным развіцці нашай краіны. Ну і там ён пачаў працаваць і самавукам стаў геолагам. Прычым досыць выдатным геолагам, і, улічвая добрую працу, там скасавалі многія гады. І ён замест 10 год прасядзеў 4 гады, яму вот дазволілі. І ён тады прыехаў за нас, і мы туды трапілі уже все, вось жылі у Медвежьегорске такім, і это Карело-Финская республика автономная, и это якраз центр вось нашего Беломорско-Балтийского канала. Ну і а там падзеі так, што прыйшоў якраз 37 год снова. Это год, ну, самого пика вот этих репрессий. І зноў пасадзілі спачатку Гаврила Ивановича, а потым Максима Ивановича. Это был 37 год. Это я ўжо вельмі добра памятаю. Але спачатку мы жылі в бараке там, это была старая конюшня такая, то есть вот розныя такія отсеки, где конь стоял, это зрабілі, вось, зрабілі памяшканне. Ну і нам, паколькі у нас досыць была вялікая сям'я, значит, і бацька быў, маці, бацькі, маці, і дзед, і баба, ну і мы з братам, так што, бачыце, досыць вялікая. Нам далі два вот таких конюшенных отсека, мы там жили. Вось. Ну, было, конечно, і галодна было, і так не надта. Ну, але самае галоўнае, што вось былі вельмі такія цікавыя моманты. Вот, ну, бацьку от пасадзілі, але яго хутка выпусцілі чамусьці. Яму так, ён, як кажуць, ну, нарадзіўся в сорочке, я б сказаў, таму што вот не гледзячы на тое, што такія былі прысуды вельмі строгія, яму неяк ён ну, вот, застаўся жывым. Таму што вот якраз калі в 37 годзе яго пасадзілі, палічылі, што ён даволі такі злосны, і яго адправілі зноў в Москву, ну, каб разабрацца з ім. Пакуль разбирались, дык тут тады забралі каля 2000 людзей, в якой і ён быў група. Эта група была з эта група якраз вот с этого со Слон, это Соловецкий лагерь особого назначения, Слон назывался. Так вот, с этого Слона и он там лічыўся, потому что ББК, Беларусско-Балтийский канал это. Ну и пакуль ён там быў, так вот этих всех, в якім спісе он быў, всех их расстреляли. Там таксама недалеко от Медвежьегорска ёсць такая урочище, таксама, як і наши Курапаты, это вот лесок такой сосновый, с увесь час ён в песочке, потому что, ведаеце, закапывали на невеликую глубину и туды хавалі, а лепшэй за все было, конечно, в песочке. Там вот такие вот лески под городом. Яны у нас же таксама тут вельмі много. Нас і в Челюскинцы тут хавалі, такія Курапаты вядомы. Потым от дзе зараз туды от дзе Цанава жыў, там во многих у нас тут кругом і во всех городах ёсць вот такія местечки, где тады арыштоўвалі і расстреливали, потому что тады дзейнічалі так званые тройки, значит, три человека собрались и вырашалі, а это, значит, самый злостный. Асабліва вот у моего бацькі было аж три, 50, такая восьмая статья звалась, 58 артыкул, это самый, и один из их там у него был это шпионаж польский и германский, хоть, конечно, это все выдумка. Вот. И вот их асабліва были такие, ну, да іх было вельмі, их всех уже в 37 годе, калі хто застаўся жывых, его з них зноў арыштоўвалі. І вот пакуль он там, значит, быў у Москве, в гэты час всех их расстреляли, его пашанцавала. Его выпустили, але, на жаль, уже в 38 годзе, а в гэты час таксама арыштавалі вот Максима, ось, хоць ён, я казаў, толькі вот, 5 гадоў, 4 гады нават прасидзеў. І яго зноў арыштавалі, адвезлі в Вязьму, і там его арыштавалі в конце 37 года в кастрычніку, а ўжо это потым стало вядома. Это наогул нічога не было вядома. Это таксама цікавая сітуацыя. А потым его расстралялі, значит, в Вязьме ўжо в лютым месяце 38 года, ну и, значит, там и пахавалі. Месяца канкрэтна невядома да гэтага часу, так што дзе пахаваны Максім Гарэцкі, невядома. А Гаврылавіч такім лічым чынам спасся ад расстрела, але в 38 годзе, в самом пачатку, зноў прыехалі «Чорны ворон», так званы, это такія былі машины, в якіх звычайна это рабілі начою все. Вось. І его таксама арыштавалі.